Прывітанне, сябра! Сёння мы наведаем раку Сош і на ўласныя вочы спраўдзім, ці жывуць там самы. Самы – вялікія донныя рыбы, жывуць пераважна ў месцах са слабой плынню. Цела ў яго выцягнутае, цёмнае, з вялікім ротам, з вусікамі. Харчуецца сумлярвамі насякомых, вадзянымі жукамі, п'яўкамі, рачкамі ды маленькімі рыбкамі. У рэках жыве яшчэ адзін вельмі небяспечны і пражэрлівы драпежнік, але маленькі – жук-плывунец. Яны не баяцца нападаць на іншых насякомых і нават на невялікіх рыб. А ці ведаў ты, якім чынам жук-плывунец дыхае пад вадой? Яшчэ знаходзячыся на паверхні, плывунец набірае пад крыльцы шарык паветра, які трымае пры сабе ўвесь час, што знаходзіцца пад вадой. Жукі-плывунцы не толькі выдатныя плывуны. Яны вельмі добра лётаюць і могуць адлятаць на пошукі новага вадаёму да некалькіх кіламетраў. Цябе ўразіла гісторыя пра дайвера жука-плывунца? У наступнай вандроўцы цябе чакае новая, неверагодная гісторыя.